Василь Карпешенко. Гаранская трагедия. 15 вересня 1943 года вёска Гараны Магілёўскага района была дотла спалена нямецкімі карнікамі, а яе жыхары, звыш 300 чалавек, былі бязлітасна знішчаны. Трагедыя тых жудасных дзён прысвячаецца нам не забыць пра тыя дні, пра тыя цяжкія гадзіны, калі палала ў агні моя пакутная радзіма, калі ляцелі на ўсход як смерч чужыя самалёты, калі ўсіх ворагі ў расход пускалі жудасна з ахвоты. Вось так і тут тады было. Стары, малы, у час навалу ляглі ў зямлю усім сялом, а з імі думы іх і мары. Сагналі больш 300 у хлеб, малых, старых, раздетых, босых, і падпалілі. Пачарнеў ад жудасці блакіт нябёс. Кідаліся ад кута ў кут, агонь і дым ім лез у грудзі. Такіх мучэнняў і пакут не ведалі ад роду людзі. Вакол стаялі, як ваўкі ў чорным каты і аўчаркі. Сабакі шчэрылі клыкі, смакталі карнікі цыгаркі. Пакуль не абваліўся дах, пакуль не змоўклі енкі, крыкі: «Застанься і звіні ў вяках наш крык, наш плач, наш боль вялікі». Згарэлі людзі і сяло. За што? Згарэўшы не зналі, і толькі потым усплыло: забілі немца партызаны. З франтоў вярнуліся байцы дамоў і ў родную Гарану. Мацней занылі іх рубцы, закрываточылі іх раны. Калі сустрэў і голы пляц, ды абгарэлыя бярозы, усіх хайкату спепеляць на ўсіх шыротах нашы слёзы. Скланіцеся, таварышы, зямным паклоне нізка-нізка прад тымі, хто ў зямлі ляжыць пад шэрым цяжкім абеліскам, прад тымі, хто аддаў жыццё, хоць і любіў яго бясконца, за тое, каб усё цвіло і дым вайны не засціў сонца.